Прыбярэжныя зоны – гэта месцы, дзе суша сустракаецца з вадой. То есть это берагі рэк, азёр, мораў і акіянаў. І там звычайна растуць асаблівыя расліны, якія любяць вільгаць. І жывуць розныя жывёлы. Там і пляжы, і выдмы, і усякія водна-балотныя угоддзі. Гучыць, конечно, это дзіўна, але гэта карысныя штукі. А самі марскія воды – гэта цэлы сусвет. Тут і дробныя рыбкі, і кальмары, і каралы, і лясы з водарасці. А моры рэгулююць клімат. Яшчэ вельмі важна тое, што прыбярэжныя зоны падтрымліваюць жыццё каля 40% насельніцтва свету, якое жыве ў радыусе да 100 кіламетраў ад узбярэжжа. А мары і акіяны забяспечваюць харчаваннем і сродкамі да існавання для мільёнаў людзей. Як вы ўжо разумееце, прыбярэжныя зоны – гэта вельмі каштоўныя экасістэмы, таму што яны абараняюць берагі ад эрозіі і разбурэння вадой, яны фільтруюць забруджванне і паляпшаюць якасць вады, ствараюць месца жыцця для мноства жывёл і раслін, падтрымліваючы біёразнастайнасць. Канешне, змякчаюць наступствы моцных штармоў і паводак, дзейнічаючы як прыродныя губкі, якія ўбіраюць і паступова адпускаюць ваду.